Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Вельмі радая вітаць нашага госця у студыі Радыё Марыя, паэт Эдуард Акулін. Вітаем вас, спадар Эдуард. Добрый день. Спадар Эдуард, я хацела пачаць з дзяцінства. З вашага дзяцінства вы нарадзіліся ў вёсцы Вялікія Нямкі на Веткаўшчыне. Гэта вёска цікавая сваёй гісторыяй. Калі вы зацікавіліся гісторыяй сваёй зямлі, сваёй вёскі і ўвогуле раскажыце, якія ўспаміны пра дзяцінства і пра Веткаўшчыну. Усе мы родам з дзяцінства. Я нарадзіўся ў адзін дзень, ці дакладней у адну ноч з нашым Господам на Раство у далёкім 1963 годзе. Нарадзіўся ў сям'і Марыі і Лявона Акуліных вось на березе, на маляўнічым березе рэчкі Бесяць у Вялікіх Немках. Цікавасць да гэтай вёскі, да яе гісторыі, шчыра кажучы, прыйшла не ў дзяцінстве, а ўжо ў юнацтве, калі стаў студэнтам і калі пачаў цікавіцца наогул гісторыі Беларусі. Тады я зацікавіўся, тады я знайшоў нейкія архіўныя матэрыялы, і даведаўся, што наша вёска, Вялікія Нямкі, на пачатку называлася Нямковічы. І яна была заснавана яшчэ ў 15 стагоддзі. Гэта было вялікае селішча. Таму што ўжо ў другой палове 19 стагоддзя налічвалася некалькі соцень двароў. Было народная вучэльня у нашай вёсцы, была царква Петрапавлаўская, быў вінны магазин, была карчма, быў хлебазапасны магазин і цэлых 6 млыноў толькі ў вёсцы. І яшчэ адзін млын у панскім маёнтку і там жа яшчэ адна карчма. Аднойчы ўжо на пачатку 900-х гадоў вёску напаткала вялікае гора. Здарыўся пажар, а тады хаты крыліся саломай асноўным і згарэла адразу некалькі дзесяткаў хат, ці не 43 нават. Такі таксама ёсць факт у біяграфіі Вялікіх Нямкоў. Можа, таму пазней, ужо ў маім дзяцінстве, памятаю, калі спраўлялі свячу, гэта такі абрад, калі з адной хаты ў другую пераносілі свячу, то там была таксама просьба да Бога, каб ён захаваў вёску ад пажару. Успаміны пра дзяцінства, канешне, самыя светлыя, самыя чыстыя, такія, які, напэўна, вада ў маёй любімай рацэ Бесяць. Мая хата месцілася зусім на самым беразе ракі, стаяла лазня і літаральна 20 метраў, і там ужо цекла моя любімая рэчка Бесяць. Дарэчы, анталагічная рака Бесяць, таму што такі ж верш і такая ж любоў была да Бесяці і ў нашага класіка, народная паэта Беларусі Аркадзя Куляшова. Бесяць натхніла мяне на паэзію, на першы верш на беларускай мове, а шчыра казаць, я пачаў пісаць на рускай мове, правда, рана, у 13 гадоў. Гэты верш з'явіўся дзякуючы рэцэ Бесяць. Дарэчы, гэта была публікацыя ў часопісе «Бярозка». Там праходзіў конкурс «Я табе, Беларусь, шчыра песню пяю». І гэты верш атрымаў перамогу ў гэтым конкурсе. І мяне нават узнагародзілі. Я атрымаў па пошце некалькі кніг нашых паэтаў, у тым ліку і Уруся Мікалаевіча Свіркі з такім душэўным подпісам «Эдзя, жадаю табе творчых поспехаў». А потым Юрась Мікалаевіч ужо ў дарослым жыцці, калі я ўжо быў студэнтам, ён, дарэчы, дабраславіў мяне на першую публікацыю ў газеце «Літаратура мастацтва», дзе працаваў загадчыкам аддзела паэзіі. Дарэчы, ужо пазней у сваім дарослым самастойным жыцці, у творчым жыцці я неаднойчы звяртаўся да тэмы Бесяці і да тэмы малой радзімы. Скажам, у такім вершы, дакладней у баладзе пра затопленае вядро. Я вельмі любіў рыбаліць. І аднойчы са мной здарыўся такі ўпадак, пра які напісаўся такі твор. Балада пра затопленае вядро. З вашага дазволу я хацеў бы яе прачытаць. Глянь ты, куды мяне зноў завяла. З гадамі дзяцініць памяць, стаю на абрыве крутым жарала, лаўлю на жыўца з сябрамі. Тут шосцікам дно. Гэта значыць, ніхто не змераў глыбіні віру, ды раптам з абрыву у прору вядро.
і я ўслед за ім гірай. Я плаваць умеў, яшчэ лепей ныраў, ды д'яблавым чорным вокам. Немарны той вір з рыбакоў хтось празваў, і я ў ім, блыха з падскокам. Крычалі сябры, вар'яцела вада, і я вар'яцеў ад страху. Ды не за сябе, шкадаваў вядра, бо новая, толькі з мага. Казала ж бабуля, дай ніцу бяры, з іржой ды для рыбы пойдзе. А я не паслухаў, крычалі сябры, такога вядра не знойдзеш. Мяне адкачалі пасля рыбакі, кіпела са злосці вока. А я 100 дня жрало ракі, абходзіў заўжды бокам. Калі б не дзяцінства, калі б не вядро, калі б не сляпое вока, калі б, а па-іншаму і быць не магло. Магло. Без блыхі з падскокам. Ну, акрамя гэтых светлых, шчаслівых успамінаў, канешне, гады дзяцінства змрочаны такой недобрай падзеяй. Калі мне было ўсё 7 гадоў, мае бацькі развяліся, і з той часу мяне гадавала бабуля Тацяна Канстантиновна Акуліна. Вот я ёй удзячны тым, што яна зрабіла з мяне чалавека. Дарэчы, жыццё ў вёсцы, яно нелёгкае жыццё, яно шмат чаму мяне навучыла. І ў першую чаргу паважаць людзей працы, таму што да гэтага часу я не развучыўся араць, касіць, калоць дровы, кідаць копы, кідаць стагі, вось, запрахаць каня і нават даіць карову. Гэтаму ўсяму я абавязаны дзяцінству і гадам праведзена ў вялікіх нямках. Дарэчы, а на другім беразе беседі месціліся малыя нямкі. Яшчэ адна легенда сведчыць аб тым, што на нашым беразе пасяліўся старэйшы брат Нямко, які не ўмеў гаварыць, а на другім беразе пасяліўся малодшы брат, таксама Нямко. Вось і атрымаліся вялікія і малыя нямкі. Вот менавіта хараство прыроднае, хараство людзей вясковых, якія мяне акружалі, якраз паўплываў на тое, што я стаў захапляцца словам, стаў захапляцца паэзіяй. Хаця бабуля моя вельмі хацела, каб я навучыўся на трактарыста, таму што у гады майго дзяцінства трактарыст гэта была самая пашанотная прафесія на вёсцы. Ад яго залежала ўсё, і вывезці гной, і прывезці сена, і там бульбу з поля і так далей. Але я пайшоў іншым шляхам. Вот это, напэўна, было нейкае боскае пакліканне. У 13 гадоў, я ўжо казаў, я атрымаў першую пашанотную мянушку, мяне сталі называць паэтам. За што? За тое, што ў газеце «Зорька» быў надрукаваны мой верш, які называўся «Родзіна». А пад вершам змясцілі мой хатні адрас. І цягам наступнага месяца на мой адрас прыйшло больш за 300 лістоў. З усіх куткоў было Савецкага Саюза, з ГДР і нават Балгарыі. Пра гэта, канешне ж, даведаліся, і паштальёнка распавяла, і ў школе даведаліся, ды і сам я хваліўся гэтымі лістамі. Звычайна дзяўчаты пісалі мне. Ось, і першая такая мянушка. І, канешне, каб апраўдаць яе, была пакладзена ўсё астатняе жыццё. Да гэтага часу я стараюся апраўдаць гэта высокае званне паэт. Можа таму я і паступаў потым вучыцца не на трактарыста, а ў Гомельскі дзяржаўны універсітэт на філалагічны факультэт. Ён у нас быў гісторыка-філалагічны, каб больш дасканала вывучыць мову, літаратуру і пайсці далей па шляху, як кажуць, паэтычным. Вы не сталі трактарыстам, а якія ўражанні ад студэнцкіх гадоў у Гомельскім дзяржаўным універсітэце, якія ўспаміны? Да гэтага часу я лічу, што студэнцкая пара – гэта самая шчаслівая пара ў маім жыцці, таму што там я захапляўся тым, што мне было цікава. Я вельмі шмат чытаў, паэзіі сусветнай, беларускай. Я разам з сябрамі мы вельмі шмат вандравалі. Гэта з Гомельскага універсітэта шляхі мяне прывялі і ў Кіеў, дзе мы з сябрам Алесем заблудзіліся ў кіеўскай лаўры, калі спусціліся ў пячоры, таму што не пайшлі правільным шляхам, а захацелі пайсці налева, дзе была чырвоная стужка, і потым паўгадзіны мы там блукалі, не ведаючы, як адтуль выйсці. На што Алесь пажартаваў: едуш, ну нічого страшного, калі не выберемся, дык станем святымі мошчамі. Вось. І паездка ў Ялту не дзеля того, каб адпачыць, а дзеля того, каб наведаць магілу нашага куміра, нашага духоўнага настаўніка Максіма Богдановича. Гэта і раскопкі ў Мірскім замку, гэта і шматлікія падарожжы па гістарычных мясцінах, і ў той жа Мір, і ў Наваградак, і ў Нясвіж, і ў Ішкальц, і ў Сынкавічы, Жыровічы, Вішнева.
не дзеля того, каб вот нешта там знайсці і так далей, а можа быць у першую чаргу, каб знайсці саміх сябе. Вот гэта былі пошукі гістарычнай спадчыны, якая павінна была абудзіць нашу гістарычную свядомасць беларускую. І да гэтага часу вось я жыву гэтымі спамінамі. А як даўно вы жывяце ў Мінску і ці палюбілі горад? У Мінск я з сям'ёй пераехаў у 1990 годзе. Пасля того, як 6 гадоў адпрацаваў настаўнікам беларускай мовы і літаратуры, і не толькі у вёсцы Дуброва, што месціцца ў Рэчыцкім раёне, вось, і пасля заканчэння аспірантуры Нацыянальнай акадэміі навук. Вось, ну, калі палічыць, то атрымоўваецца ўжо 34 гады. І, шчыра кажучы, не адразу палюбіў горад, таму што, па-першае, я быў вясковы хлопец, па-другое, гады вучобы на Гомелі асабліва мяне таксама не прывучылі да горада, таму што я ведаў, што гэта жыццё часовае, гарадское. А потым былі 6 гадоў таксама адным з самых прыгожых куточкаў Беларусі. Гэта вёска Дуброва. І на сапраўды месціцца ў сэрцы палескіх дуброў. Гэта проста непісальная прыгажосць. Вось, і тут Мінск. І нават вот, па першых уражаннях я жыў проста нейкай ностальгіі па вёсцы. У меня нават такі верш з'явіўся, у якім ёсць такія радкі. Я адвык ад тваіх камяніц, ад патрэсканай скуры вуліц, мне бліжэй светлыня крыніц, што падсвечвае спеў зязюлін. Вот такое было. Ну, а потым, канешне, прывык і полюбіў. Мінск немагчыма не полюбіць, таму што это сапраўды цэнтр нашай культуры, тут шмат чаго адбываецца, і калі заставацца недзе на перыферыі культурнага жыцця, то я думаю, што гэта не спрыяе і творчаму росту любога паэта. Ваш першы паэтычны зборнік быў выдадзены ў 1988 годзе, тады вам было 25 гадоў. Якія былі эмоцыі? Ну, сказаць шчыра, эмоцыі былі такія дваякія. Справа тым, што спачатку першае я радаваўся, што ў мяне нарэшце кнігі, вершы выйшлі ў кнізе, вось надрукаваныя, а з другога боку я перажываў за што? Таму што гэтая кніга, яна называлася «Лес дзённае асвятленне», яна выйшла ў калектыўным зборніку. У кнізе, якая называлася «Лагодны промень раніцы». І нягледзячы на тое, што мае вершы, 40 маіх верш адкрывалі гэты зборнік, все адно такія кнігі паміж паэтамі называліся братнімі магіламі. Ну, хаця ў гэтай братняй магіле, скажем так, былі пахаваны вершы і не такіх уже і благіх паэтаў, скажем, таго ж Януся Мальца, таго ж Сергея Кавалёва, таго ж Уладзіміра Сіўчыкава, той же Софі Шах і таго ж Міхася Шэліхава. Гэта вядомыя ўсё паэты. Хрысціянская тэматыка калі ўвайшла ў вашу паэзію? Вот менавіта ў той час студэнцтва, калі мы пачалі вандраваць па Беларусі. Вот калі мы трапілі упершыню ў Нясвіж і зайшлі ў Нясвіжскі касцёл, калі я пачуў, як гучыць арган, вось тады і з'явілася цікавасць да хрысціянскай тэмы. І ў гэты час, вот проста падчас вандроўкі напісаўся адзін з першых вершаў на гэтую тэматыку хрысціянскую. Гэта быў 1983 год. Вось, і гэты верш так і называўся «Арган». Урачысты страх перад прыгожым. Калі ты ёсць, памілуй, Божа, дай сілы дыхаць, слухаць, жыць, грачы воск слязой дрыжыць і капае на складзеныя рукі, што марна мкнуцца, вызваліць уздых, бездапаможна разбіюцца гукі, а фрэскавыя позіркі святых. Дарэчы, у гэта верша, 83 год, нагадаю, была свая гісторыя. Ён увайшоў у маю першую кнігу, але перад гэтым я яго надрукаваў падчас працы ў дуброўскай васьмігодцы у рэчыцкай газеце, якая называлася «Дняпровец». Я, савецкі настаўнік, надрукаваў верш, які называўся «Арган» і пачынаўся словамі «Калі ты ёсць, памілуй, Божа». Пасля гэтай публікацыі да мяне ў вёску прыехаў галоўны рэдактар «Дняпроўца», таму што гэты верш заўважыў не толькі галоўны рэдактар, але, кажуць, наша кіраўніцтва, у тым ліку і педагагічнае. Вось, і ён зайшоў у хату, каб паглядзець, ці няма Эдуарда Акуліна, настаўніка беларускай мовы літаратуры, у хаце у куце бажніц. Бажніцы мець у куце было не абавязкова. Галоўна, каб Бог быў у душы. Гэта быў першы мой зварот да
Господа. Вось. А потым, калі выйшла гэта кніга і калі верш гэта надрукавалі ўжо мастацкай літаратуры, выдавецтве дзяржаўным, канешне, усе, як кажуць, трывогі гэтых раённых, як кажуць, дзеячаў адпалі. А ўжо літаральна праз 10 гадоў, калі выйшла моя першая кніга, дарэчы, у мастацкай літаратуры і называлася «Крыло анёла», таксама назва сімвалічная, напісалася малітва. Як вядома, у саміх малітвах хаваецца вельмі сакральная сіла, магутная сіла, якая можа і лікаваць, якая можа і тварыць нейкія іншыя цуды над чалавекам. Моя малітва гучыць так: Божа літасны, трыадзіны, ты літанне маё пачуй, не пакінь у бядзе радзімы. Уратуй, уратуй мой народ пакутны, зберажы ад ліхоа край, пасяліцца ў душы Іудзе, мне і сыну майму не дай. Барані ад спакусы грэшных, абмяні сваёй карай злых, Божа праведны, хай бязмежнай будзе ласка ад слоў тваіх. 1993 год. А ў 96 годзе, калі я ўжо працаваў у музеі Максіма Богдановича, я напісаў цэлую містэрыю паводле біблейскіх матываў. Яна называецца «На каляды». Яна была напісана паводле беларускай батлейкі, а ў беларускай хатцы, дзе я працаваў загадчыкам, была і адна з першых беларускіх батлеек адроджаных. Я зрабіў Алесь Лось, а усе супрацоўнікі, у тым ліку і я, загадчык, павінны былі ўмець паказваць батлеечны спектакль. Ось. І калі да мяне аднойчы звярнуўся Алесь, мой сябар, дырэктар галоўнага музея, і папрасіў напісаць такую п'есу, такую містэрыю калядную, я з радасцю пагадзіўся. Гэта містэрыя была напісана і, дарэчы, мела вельмі вялікі поспех сярод, як кажуць, хрысціян Беларусі. Была паставлена адразу пры некалькіх касцёлах, пастаноўка была на дзяржаўным радыё, і артысты купалаўцы агучвалі, у тым ліку і народная артыстка Марыя Захарэвіч, агучвалі персанажаў гэтай п'есы, гэтай містэрыі. Вось. І зусім недавно, недзе ў 20-м годзе, у мяне выйшла яшчэ адна кніга, можна сказаць, духовна такого характару, хрысціянскага характару. Гэта «Плашчаніца». Таксама характэрная назва, вельмі сімвалічная. Справа ў тым, што ў 2009 годзе я быў запрошаны ў Белград, у Сербіі, на фестываль паэтычны, і там я пазнаёміўся з вельмі цікавым паэтам і мастаком Міколам Шындзікам, які ўжо вёў праект. А сутнасць гэтага праекта была такая: запрашаўся нейкі славянскі паэт са сваімі вершамі, бралася такі біблейскі лік, евангельскі лік, 12 вершаў, і 12 сербскіх мастакоў малявалі свае творы паводле гэтых вершаў. От Міколу спадабаліся мае творы, і ён мяне запрасіў гэты праект. Я згадзіўся, таму што гэта было вельмі цікава, таму што ніводнага беларускага паэта такой вось практыкі, такого досведу не было. І ў 2016 годзе ў Белградзе адбылася прэм'ера гэтага праекта. У цэнтры Белграда была выстава карцін мастакоў, 12 белградскіх мастакоў. Вось, і адбылася прэзентацыя кнігі «Плашчаніца», якая выйшла на 2 мовах: па-беларуску і па-сербску. Медрах Себіновіч, гэта прафесар сербскай філалогіі, пераклаў гэтыя вершы на сербскую мову. І ў 20-м годзе я вырашыў, што гэта кніга, якая называецца «Плашчаніца», прыгожая, змястоўная, па афармленні, павінна выйсці ў нас на Беларусі. І яна выйшла у выдавецтве Уладзіміра Сіўчыкава. Вось у такім прыгожым афармленні яна выйшла. І з вашага дазволу я хацеў бы чытаць некалькі вершаў з гэтай кнігі. Ной. 40 раз пасылаў сякеру у сваты да сырых камлёў, і каўчэг будаваў свае зверы, што ўратуе жыццё любоў, давяраўся як брату, зверу, з птушкай раюся, як сястрой. І каўчэг будаваў свае зверы, у гасподняе слова Ной, моўчкі зносіў людскія кпіны, дзе ты плаваць сабраўся, Ной, і ў каўчэг запрашаў расліны, як паломнікаў, на пастой, перамогшы вайне з патопам, здзейсніў Господаў запавет, і ўжо не з нуля, а з ноя нарадзіўся нанова свет.
Або яшчэ адзін верш, які называецца «Пацалунак Іуды». Дух Господні лунаў над светам, цела ела цвіковы ржа, а ўжо ён, пацалунак гэты, споўз, як смуж, на зямлю з крыжа. Камнем кануць народы ў лету, час застанецца без замкоў. Толькі ён, пацалунак гэты, пераможа арду вякоў. Ноч агорне крылом планету, Господ вернецца, каб судзіць. Ну а ён, пацалунак гэты, будзе ў цемры яму свяціць. Або такі верш. Ён называецца «Бой з сабой». І гарачы сінайскі ветер, і грыфоны сляпой ардой мелі, Господ, цябе на ўмеце, калі ты распачнеш свой бой, і жанчыны ў чорным зрэб'і, і аракулаў гулкі рой мелі, Господ, цябе на ўвеце, калі ты распачнеш свой бой, і апосталы твае дзеці, і анёл залатой трубой мелі, Господ, цябе на ўвеце, калі ты распачнеш свой бой, але кожны з іх, чуеш, кожны сніў трыумф пераможны твой, і ніхто і не падумаў, Божа, што ты бой распачнеш сабой. Марыя Магдалена. Хто прымусіў устаць з каленяў, хто цябе ад грахоў збярог, хто імя тваё, Магдалена, прыгубіў як прычасце, Бог, хто душу захаваў ад тлену, хто з табой як сястрою лёг, хто паклаў у пустую жменю не динар, а надзею, Бог, хто слязу залатую звеяў у бурштын пераплавіць змог, хто раз'юшаных фарысеяў супакоіў як блох, Бог, хто крывёю свой шлях следзіў, хто прыпаў да біблейскіх ног, хто табе прашаптаў як ветер: Алілуя, Марыя, Бог. Ну і яшчэ адзін верш. Ён называецца «Вавілон». У Вавілоне, Каіна ў месце, жыццё не ў смак. Ён вырас на крыві, і ў позірку патрэсканым на фрэсцы няма ні кроплі боскай любві. Быць захацелі неба жыхарамі, рабы спакусы, вершнікі аблок, і за гардыню Господ пакараў іх, даў ім урок ад вечнасці за крок, бо за межы веры вежу збудавалі, перамаглі, як хтось крычаў вякі, ды раптам, як на трызні, заспявалі кожны па-свойму ўсе галаснікі, давёўшы вавілонцаў да вар'яцтва, абрынуліся вечныя муры, а разам з імі Бога панібрацтва, а разам з імі неба жыхары. Дзякуй вялікі за прыгожыя вершы і такое пранікнёнае прачытанне. З класікаў беларускай літаратуры хто зрабіў значны ўклад у хрысціянскую паэзію? Ну, калі азірнуцца далей, то я думаю, што больш за ўсіх зрабіў Казімір Сваяк, а ўжо сучасных паэтаў, канешне, вельмі шмат зрабіў вялікі ўнёсак у хрысціянскую тэму, зрабіў Рыгор Іванович Барадулін. Я маю на ўвазе ягоную кнігу «Славутую Ксты», якая была намінавана нават на Нобелевскую прэмію ў галіне літаратуры. Вось. Данута Бичель-Загнетова і шмат пісала, і шмат і зараз піша, дай Бог здароўя. Каго магу яшчэ згадаць? Ірына Богданович неаднойчы звярталася да хрысціянскай тэмы. Вось. У Ніла Сымоновича Гілеевича шмат такіх вершаў, прысвечаных гэтай тэматыцы. Ну, Ніна Мацяш, нельга не згадаць Ніну Мацяш, таксама шмат вершаў. Яна і верыла ў Бога, і пісала на гэту тэму таксама вельмі шмат. Ну, гэта вот тыя, хто прыходзіць адразу на памяць. Тэма кахання таксама займае важнае месца ў вашай творчасці. Што для вас каханне і ці ёсць яно ўвогуле ў сучасным свеце? Ну, каханне гэта ўсё, што ёсць у маім жыцці. Вельмі шмат маіх вершаў прысвечаны гэтай тэме. Самі закахаўся вельмі рана, ў 15 гадоў. Я прыйшоў на лінейку ў 10 клас, але не ўбачыў ні дырэктара школы, ні завуча, ні свайго любімага настаўніка беларускай мовы літаратуры Петра Павловича Романова. Чаму? Таму што я быў аслеплены ёю. Не таму, што перад гэтым 9 гадоў хадзіў як сляпым гамерам па школе, а таму, што гэтая дзяўчынка прыйшла да нас вучыцца толькі ў 10 клас суседняй вёскі. І гэта было каханне з першага погляду і каханне на ўсё жыццё. Да гэтага часу прайшло 40 гадоў з нашага шлюбу і 45 гадоў у гэтым годзе.
Вось з нашага знаёмства, а я не стаміўся прызнавацца ёй у каханні. Яна стала маёй жонкай, гэта моя жонка Наталья. І ўсе свае вершы, і ўсе свае песні на тэму кахання я прысвячаю толькі ёй адной. Так, можа, вы паспяваеце і для Натальі, і для нас? Канешне, паспяваю. Тым больш, што гэта будуць мае дзве новыя песні, сёлетнія песні. Дарэчы, мы сустракаемся якраз на пачатку мая, на пачатку траўня. Адна песня так і называецца «Месяц май», а другая песня «Пакаянне». Якраз яна была напісана да нашага рубінавага юбілею. Хоць часцей нябёсы сталі хмарыцца, зімна на душы без халадоў. Любая, хочу с тобой состариться у Эдеме золотых годов. Хоть няма причин у нечым каяться, каюся святлеючы ў журбе. Я старею, а яно не старится. Любая, каханне да цябе. Хоть радзей аб шчасці стала марыцца, і глыбей трывога за сыноў. Любая, хочу с тобой состариться, вымоливши у Господа любовь. И хоть и няма причин об нечем каяться, каюся святлеючи в журбе. Я старый, а яно не старится. Любая, каханне да цябе. Под крылом гадоў няўмольных заміццю згубленага шчасця не знайсці. Па слядах забытых нашай памяці разам нам у райскі сад ісці. Под крылом гадоў няўмольных заміццю згубленага шчасця не знайсці. Па слядах забытых нашай памяці разам нам у райскі сад ісці. Разам нам да Господа ісці. Марна не шукай, марна не гукай, не глядзі ўслед з нямым дакорам. Просто вспоминай теплый месяц май, что раптоўна скончыўся учора. Просто вспоминай теплый месяц май, что раптоўна скончыўся учора. Зоркі залацілі небасхіл, на вадзе лілеі зацвіталі. Месяц лебедь плыў, я с тобою быў, ты была со мной, и мы кахали. Месяц лебедь плыў, я с тобою быў, ты была со мной, и мы кахали. Не вернуть былога, не вернуть, колькі ты назад не азірайся. Ды ў снах яшчэ лілеі ўсё цвітуць, хоць возьми на новы, закахайся. Зоркі залацілі небасхіл, на вадзе лілеі зацвіталі. Месяц лебедь плыў, я с тобою быў, ты была со мной, и мы кахали. Месяц лебедь плыў, я с тобою быў, ты была со мной, и мы кахали. Ты была со мной, и мы кахали. Ты была со мной, и мы кахали.
вы з'яўляецеся яшчэ і перакладчыкам. Што лягчэй рабіць, пісаць вершы альбо рабіць пераклады? Конечно, легче писать. Чему? Потому что вядомое высловие Моисея Сафира, что переклады как жанчыны. Калі верные, то непрыгожыя, а калі прыгожыя, то неверныя. Сапраўды вельмі цяжка бывае перакласці іншага паэта, таму што у гэтым вершы прысутнічае ягоная душа, прысутнічае ягоная энергетыка. І калі ты дакранаешся да гэтай душы, то павінна нейкая быць сумоўе духоўнае. Я перакладаю толькі тых паэтаў, вось, з якімі адчуваю такое сумоўе. Дарэчы, я перакладаў з 8 еўрапейскіх моваў, у асноўным гэта славянскія мовы, праўда, і з нямецкай мовы аднойчы давялося перакладаць. Вось гэта быў не вельмі такі досвед прыемны для мяне з того часу. Я перакладаю толькі з тых моў, якія разумею і якія мне падабаюцца. Вось больш за ўсё перакладаў з украінскай мовы. З украінскай мовы падрыхтаваў цэлую анталогію яшчэ ў 2006 годзе з прадмовай Нілы Смоўніча Гілевіча, пераклаўшы на беларускую мову 100 украінскіх паэтаў, пачынаючы да Владзіміра Сасюры і да паэтаў сучасных, у тым ліку і маладых. З беларускай паэзіі якіх паэтаў чытаеце, перачытваеце, каго любіце чытаць? Час ад часу я сапраўды перачытваю, конечно, перачытваю Купалу, конечно, перачытваю свайго любімага Богдановича. Вельмі люблю перачытваць Владзіміра Караткевіча як паэта, не як празаіка, а як паэта менавіта. Ён як паэт мне яшчэ бліжэй, чым празаік. Люблю перачытаць Міхася Стральцова, светлага нашага паэта. А з замежных паэтаў хто з'яўляецца вашымі улюбёнымі? Ну, я уже казаў, што я вельмі люблю украінскую паэзію, і таму хацеў бы назваць такіх украінскіх паэтаў маіх любімых, як Ліна Костенко, як Дмітро Павлычка, як Мікола Сом, як Васіль Стус. Вось. З рускіх і рускіх паэтаў я таксама вельмі любіў. Я ж кажу, я пад уздзеяннем Ясеніна Сергея напісаў свой першы верш, які мне прынёс славу першую паэтычную. Вось. Акрамя Ясеніна, канешне, люблю Буніна, канешне, люблю Пастэрнака, канешне, люблю Евтушенко, Вознесенска, Юрыя Казняцова. Гэта вот самыя любімыя мае рускія паэты. Французскіх паэтаў немагчыма не любіць. Гэта і Аполінер, гэта і Рэмбо, гэта і Верлен. Вось. З іспанскіх вельмі люблю Федеріка Гарсія Лорку. Ну і калі кожную літаратуру браць, так, напэўна, 1-2 імёны заўсёды знойдзецца, пачынаючы ад Гамера. А музыка, калі вось увайшла ў ваше жыццё, калі вы навучыліся граць на гітары, калі пачалі спяваць, і ці памятаеце свае першыя канцэрты? Музыка да мяне прыйшла вельмі рана. Справа ў тым, што мой бацька Лявон Акулін, ён быў прафесійным музыкам. Спачатку ён быў проста самадзейным музыкам. Ён у 6 гадоў навучыўся граць на гармоніку, а ўжо в 11 гадоў яго запрашалі ўсе навакольныя вёскі граць вяселле. Так віртуозна навалодаў гэтым інструментам. Ужо у дарослым жыцці ён закончыў музычную вучэльню па класу баяна веткаўскую і быў загадчыкам клуба і праводзіў усе музычныя святы ў нашай вёсцы. На вялікі жаль, лёс майго бацькі склаўся трагічна, яго не стала у 33 гады, і перадаць свае музычныя веды, навыкі, майстэрства ён мне не паспеў. А ў 7 класе, мне было толькі 8 гадоў, калі не стала бацькі, а ў 7 класе мне падарылі першую гітару на дзень народзін, і ад таго часу пачаўся мой музычны шлях. Але я адразу гаваруся, я не прафесійны музыка, я самадзейны гітарыст, самадзейны бард. Вось далей, як некалькі такіх вядомых акордаў, вось я не пайшоў, але і граць, і спяваць мне вельмі падабаецца. Першыя канцэрты мы адбыліся на лаварцы каля роднай хаты, вось вечарам, калі дзяўчаты ішлі ў клуб вясковы, а я на гітары спяваў песні. Вось стараўся, каб мяне і пачулі, і заўважылі. Дарэчы, праз гітару, праз песні мяне заўважыла і моя жонка. Гэта я быў аслеплены ёю, а яна хацела навучыцца іграць на гітары. Вось і з таго часу пачалося наша сяброўства, якое перарасло ў каханне. А далейшая геаграфія вашых творчых выступленняў, я думаю, багатая. Якія ўспаміны? Ну, па-першае, апошнія, вот, скажем, 20 гадоў разам з тым жа Леонідам Дарыком Масюком мы аб'ехалі ўсю Беларусь. Мы вельмі шмат выступалі. Калі палічыць, то, ну,
дакладна не скажу, але каля 2000 выступленняў. Уявіце сабе, ёсць такія раёны у нашай Беларусі, у якіх у кожнай школе мы выступілі, скажем, у Пухавскім раёне, скажем, у Лагойскім раёне, у Дзяржынскім раёне, у Столінскім раёне, у Веткаўскім раёне, у Лідскім раёне. Ва ўсіх школах мы выступілі. Вось. А у гарадах, такіх як абласныя гарады і іншых гарадах, мы выступалі па шмат разоў. Гэта беларуская геаграфія. Значыць, уся Беларусь ахоплена вось гэтымі вандроўкамі творчымі і выступленнямі. І было шмат замежных выступленняў. Я неаднойчы больш 20 раз прысутнічаў на паэтычных фестывалях у Польшчы, і мяне тут запрашалі не толькі як паэта, але і як барды. І мяне там былі нават сольныя канцэрты. І ў Варшаве, і ў Познані, і ў Кракаве, і ва Вроцлаве. Вось праз гэтыя канцэрты, праз гэтыя паездкі спачатку ў Польшу на польскія фестывалі пра мяне даведаліся ў Славеніі і туды запрасілі, пра мяне даведаліся ў Сербіі, і там я таксама быў. Вось і ў Балгарыі нават у 16 годзе мая кніга, якая называецца «Святая ноч», атрымала прэмію «Лятучае срэбнае перо». Вось, і я гэтым крыху ганаруся. І праз гэту кнігу, і праз гэту знароду мяне прынялі ў Славянскую акадэмію. І ў мяне ёсць пасведчанне акадэміка Славянскай акадэміі. Калі зазірнуць вашу творчую лабараторыю, ці трэба вам нейкія пэўныя умовы, атмасфера, каб ствараць? Я думаю, што кожнаму творцу такая атмасфера патрэбна. Вот кажа, што Владимир Семёнович Караткевич перад тым, як брацца за працу, ён апранаў чыстую белую кашулю. І так, гэта быў такі рытуал. Ён сядаў, без гэтай рытуалы ён не сядаў за стол. Я таксама, для того, каб пачаць нешта пісаць, мне патрэбна, па-першае, самота, адзінота, а па-другое, вот у мяне была такая звычка, асабліва, калі я жыў у вёсцы, вот калі мы настаўнічалі разам з жонкой у Дуброве, то дзеля того, каб спаймаць, можна сказаць, гэту нітку натхнення касмічнае, я выходзіў у двор, гэта магло быць і ўлетку, зімой апранаў кажух, выходзіў у двор, сядаў і глядзеў у зорнае неба, таму што мне здалося, што менавіта ў глыбіні сусвету і хаваецца вось гэтая таямніца паэтычнае натхнення. І, дарэчы, у адзін з такіх вечароў напісаўся верш, які так і называецца «Азарэнне». У час начнога азарэння, калі душа трымціць як ліст, я перад словам на каленях стаю, як Марк, евангеліст, стаю дыханне затаіўшы, перад набегам завірух, гляджу, як слова, крылы ўзвіўшы, ператвараецца ў дух. Ці ёсць у вас дома бібліятэка? Ці набываеце вы кнігі вось апошнім часам? І якія кнігі для вас каштоўныя? Бібліятэка ёсць, можа быць, не такая вялікая, як хацелася б, але у ёй налічваецца недзе каля 2000 тамоў. Гэта ў асноўным паэтычныя зборнікі, якія я пачаў збіраць, калі яшчэ быў студэнтам. Падчас вось гэтых вандровак нашых па Беларусі мы ніколі не паміналі кніжныя крамы, а яны былі амаль у кожным такім невялічкім нават гарадку. І там можна было набыць вельмі шмат беларускай паэзіі. У мяне амаль што ўся сабрана серыя, першая кніга паэты была такая папулярная серыя. Усе кнігі паэтычныя Рыгора Івановича Барадуліна. Вось, вельмі шмат кніг, і таму я час ад часу вяртаюся да іх перачытвання. Зараз кніг набываецца менш і па адной прычыне, таму што кнігі зараз можна, шмат такія кнігі можна проста прачытаць у інтэрнэце і на электронных носьбітах. Мне сын падарыў кнігу электронную, якую можна змясціць цэлую маю бібліятэку, больш за 2000 кніг. Вось такая магутная памяць у гэтай кнігі электроннай. Таму набываюцца кнігі радзей, але кнігі дорацца. Вот сябрамі па літаратуры дорацца. Канешне, калі выходзяць новыя кнігі, то і я свае дару, і мне гэтыя кнігі дораць. І самая каштоўная кніга ў бібліятэцы — гэта кнігі з аўтографамі. У мяне 14 тамоў выбраных таго ж самага Ніла Сымоновича Гілевіча. Кожны том падпісаны. Я гэтыя кнігі і Рыгора Барадуліна, і Ніла Гілевіча, і Леаніда Дранько-Мусюка, і Дануты Бичель-Загнетавай захоўваю гэтай бібліятэцы як сапраўдную
рэліквію і перадам сваім, як кажуць, сынам у спадчыну. Спадар Эдуард, дзякуй вам вялікі за гэтую цікавую творчую сустрэчу. Можа, вы нам усё ж такі яшчэ што-нибудь паспяваеце? Ну, калі ласка, давайте паспяваю. Якая гэта будзе песня? Гэта будзе песня такая, можна сказаць, зноў жа хрысціянскае такое гучанне. Яна называецца «Д'ябал на шпілі званіцы». І такое здараецца. Дзякуй вам вялікі за сустрэчу. Прыходзьце да нас часцей. Заўсёды рады вас бачыць у студыі Радыё Марыя. Дзякуй вялікі. Д'ябал на шпілі званіцы, танчыце страху бо у неба ляцяць малітвы, крэслічы лёсы яго. Д'ябал на шпілі званіцы, цэлую ноч не спіць, свечкі слязой грамнічнай, вечнасць пад ім гарыць. Так вось яно ідзе жыццё, на шпілі званіцы Господ душу вядзе, а д'ябал нам толькі сніцца, д'ябал нам толькі сніцца. Д'ябал на шпілі званіцы, танчыць яшчэ каму, вечнасці звонка зычыць, собіць хвастом яму. Так вось яно ідзе жыццё, на шпілі званіцы Господ душу вядзе, а д'ябал нам толькі сніцца. Ангел на шпілі званіцы, танчыць без страху бо у неба ляцяць малітвы, доўжачы лёсы яго. Так вось яно ідзе жыццё, на шпілі званіцы Господ душу вядзе, а д'ябал нам толькі сніцца, д'ябал нам толькі сніцца, д'ябал нам толькі сніцца.